Людмила Леонидовна, вітаем вас. Кафедра беларускай народна-песеннай творчасці на парозе свайго 40-годдзя. З якімі мэтамі робіцца сёння моладзь навучэнцамі кафедры? І ці заўжды гэта іх свядомы выбар? Моладзь да нас ужо прыходзіць прафесійная. Яны выпускнікі музычных каледжаў і каледжаў мастацтваў. Прыводзіць іх да нас розная матывацыя. Але калектыў кафедры заўсёды імкнецца не толькі паглыбіць іх прыхільнасць да народных спеваў, не толькі ўзброіць іх прафесійнымі кампетэнцыямі, але і выхаваць як актыўных грамадскіх дзеячаў на ніве нацыянальнай культуры. Прымаем мы таксама і без сярэдняй спецыяльнай адукацыі, і крытэрыем адбору для такіх абітурыентаў з'яўляюцца выдатныя музычныя здольнасці. А ці толькі спевакоў рыхтуе кафедра? Так, і спевакоў таксама. Але на працягу амаль 40 гадоў існавання нашай кафедры асноўным напрамкам дзейнасці нашай кафедры з'яўляецца падрыхтоўка высокапрафесійных кадраў у галіне народна-песеннай харавой творчасці. І мы гатовім кіраўнікоў народнымі харавымі калектывамі для аматарскай творчасці. Трэба узгадаць яшчэ і такі кірунак кафедры, як навукова-даследчая праца, прадметам якой сталі праблемы сучаснага народна-харавога і вакальнага выканальніцтва, праблемы развіцця і станаўлення прафесійнай школы народных спеваў і праблемы этнакультурнага выхавання. Добрай практыкай для студэнтаў з'яўляецца ўдзел у вакальна-харэаграфічным гурце «Валачобнікі». Ансамбль «Валачобнікі», як і іншыя нашыя кафедральныя калектывы, гэта інтэгратыўная срэда для студэнтаў, где яны набытыя свае тэарэтычныя і практычныя веды, навыкі, умения маюць магчымасць рэалізаваць у вучэбна-творчай і канцэртнай дзейнасці. Набывае тым самым неабходны вопыт рэпетыцыйнай працы і канцэртнага выканальніцтва. Ансамбль штогод рэалізуе адразу некалькі творчых праграм розных жанраў, стыляў, напрамкаў. І для нашых навучэнцаў гэта дае незабыўнае ўражанне, магчымасць рэалізаваць свае творчыя ідэі і таксама дае для іх пастаянную навізну. Людмила Леонидовна, на якім матэрыяле будуецца работа калектыву? Калектыў працуе толькі на беларускім матэрыяле. Большасць рэпертуару ансамбля складаюць беларускія народныя песні, якія для нас апрацавалі і апрацоўваюць нашы вядомыя самадзейныя і прафесійныя кампазітары. Гэта Мікалай Сірата, Яўген Дзеравянка, Канстантин Яськоў. Вельмі шыроко карыстаемся матэрыяламі выдатных даследчыкаў нашай фальклорнай спадчыны: Зінаіды Мажэйка, Тамары Варфаламеевай, Зінаіды Эвальд, Раговіча, Геннадзія Тітовіча, а таксама выдадзенымі зборнікамі майстроў харавой аранжыроўкі Міхася Дрынеўскага, Мікалая Сіраты, Александра Рашчынскага, Константина Поплаўскага. Валачобнікі пераможцы шматлікіх міжнародных конкурсаў, і вельмі прыемна, што наша песенная культура выклікае цікавасць нават па-за межамі Беларусі. Мы былі з канцэртамі амаль што у палове стран свету. Трэба адзначыць, што мы заўсёды сустракалі да сабе толькі вельмі уважлівае стаўленне. Мы заўсёды адчувалі непадробны інтарэс да нашых песен і танцаў. А некаторыя песні станавіліся нават хітамі гэтых фестываляў. І разам з намі удзельнікі іншых краін, іншых ансамбляў з задавальненнем вялікім спявалі нашыя песні. Вельмі спадабаўся нам фестываль, на які мы былі ў Германіі. Ён мае назву «60-ы моладзевы тыдзень». І удзельнікі гэтага фестывалю з 6 краін свету прэзентавалі свае нацыянальныя песні, танцы і нацыянальную культуру. Гэта дало нам вялікі вопыт. Таксама цікавы для нас быў фестываль міжнародны, які праходзіў у Тэрэсполі, фестываль усходнеславянскіх каляд. Асаблівую значнасць для нас мае фестываль, які праходзіць у Санкт-Петербургу. І мае назву «Как на речке было на фонтанке». Гэта фестываль і конкурс, які збірае вучэбныя калектывы з усіх рэспублік нашего былого Советского Союза.
самая вялікая перамога – это атрыманне гран-пры на такім фестывалі. Людмила Леонідовна, дякую за размову і новых творчых вяршынь калектыву.